Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады. Ну і я рады вітаць у нашай студыі не так часта, як мне хацелася б, але чалавек заняты, тым больш, што зараз акурат такі працуе над сваёй новай кніжкай, і таму часу не так шмат, і заўсёды рады, калі знаходзіць магчымасць да нас завітаць. Палітычны аглядальнік выдання «Дзеннік газета Правна» Міхал Патоцкі. Добрый дзень, Міхал. Добрый дзень, я заўсёды таксама вельмі рады прыйсці да цябе, і калі толькі запрашаеш, я прыхожу, калі толькі ёсць час, так што вот, бач, колькі умоваў, калі ёсць час, калі я не ў дарозе. Я ж сам не буду у цябе пытаць, ці можна, давай заўтра я да цябе прыйду і буду расказваць, пра што я хачу. Ты тут мы з табой пра гэтую тэму пагаворым, хаця так вельмі часта яно і працуе насамрэч у нашай сітуацыі, таму што адсачыць усё я не ў стане, і я сам звяртаюся да экспертаў, што калі ёсць важныя нейкія тэмы, на якія яны маюць што сказаць, то каб яны самі прапаноўвалі. Таму вот агучваю у эфіры, каб уже не хаваць нашу кухню, як яно часам здараецца. Міхал, я хацеў бы з табой абмеркаваць міграцыйную сітуацыю, якая ўвогуле адбываецца ў беларуска-польскіх адносінах і не толькі. Таму давай пачнем, можа быць, вось з таго, што апошнім часам ўсё ж такі шмат увагі надаецца міграцыйнаму крызісу, які існуе на беларуска-польскай мяжы. Яму ўжо не адзін год гэтаму крызісу. Магчыма, дзесьці гэта такая праца, ведаеш, як зараз тэма ў трэндзе, паўсюль гавораць пра нелегальную эміграцыю, пачынаючы ад ЗША і заканчваючы Еўропай. Ну, можа, і польскія палітыкі как бы так падселі на гэтую тэму, а яна можа быць не такая ўжо і вострая, як яно падаецца. Ці ўсё ж такі, як ацэньваецца зараз сітуацыя на мяжы? Безумоўна, я гляжу справаздачы ад памежнай службы, страж гранічна. Мы бачым, колькі спробаў нелегальна перасекчы мяжу, але ніякае параўнанне, напрыклад, з 21 годам гэта не ідзе, а палітыкі кажуць пра абвастрэнне міграцыйнага крызіса. Што маецца на ўвазе? У Польшчы, калі яны цяпер кажуць пра абвастрэнне міграцыйнага крызіса, яны кажуць перадусім пра тое, што адбываецца на польска-нямецкай мяжы, а польска-беларуская мяжа, неяк там ужо ніхто пра гэта не кажа у польскім палітыкуме. На беларуска-польскай мяжы рэальна так, што выпадкаў нашмат больш, ніж было там 6 месяцаў таму, напрыклад, да? ці ў папереднім годзе. І памежнікі кажуць таксама пра тое, што вырасла колькасць выпадкаў агрэсіі у стасунку да іх. Ці гэта так, і наколькі можна верыць статыстыкам, я не вельмі давяраю статыстыкам, але можна па іх аналізаваць тренды. І тренды кажуць пра тое, што так, колькасць зноў такі павялічваецца выпадкаў на польска-беларускай мяжы. І тут, дарэчы, таксама цікавае пытанне, чаму гэта адбываецца. Як тлумачаць і палітыкі, і эксперты, і аналітыкі, і ты, як ўсё ж такі палітычны аглядальнік, як гэта тлумачыш? Мне падаецца, што тут перадусім ідуць нейкая гульня па павышэнні ставак перад магчымымі перамовамі беларуска-амерыканскімі, ці беларуска-заходнімі, ці амерыканска-расійскімі. Падвышэнне ставак з боку Лукашенка, так. Таму што ён можа сказаць праз месяц, што давайте я як жэст добрай волі спыню крыху там крызісную сітуацыю на мяжы з Польшчай. Як гэта ўжо адбывалася, дарэчы, да? Пасля візіту, напрыклад, Анджэя Дуды ў Кітаі в 24-м годзе, не падаецца. Тады Дуда паехаў да Кітаю з місіяй дамовіцца з кітайцамі, каб яны паўплывалі на Лукашэнку і каб ён перастаў эскаляваць канфлікт на мяжы, эскаляваць гэту міграцыйную сітуацыю на мяжы. І гэта адбылося, дарэчы, да? Значыць, мы туды паехалі, Дуда туды паехаў сказаць кітайцам, што мы вельмі не хочацца, але калі гэта будзе працягвацца, то у нас не будзе выхаду іншага, як закрыць чыгуначны пераход з Беларусю, а гэта ўдарыць таксама і па кітайскім гандлю. І кітайцы тады крыху пераканалі Александра Лукашенка, каб ён агранічыў свае амбіцыі
на мяжы. І гэта адбылося. А цяпер мы бачым, што гэты тренд опять-таки вяртаецца ў старыя колькасці, якія мы ведаем з 23 ці 22 году. Магчыма, таму, што Лукашенко хоча павялічыць стаўкі. Магчыма, таму, што у яго з Кітаем палепшыліся зносіны. Мы помнім, што памятаем про тое, што таксама тут ёсць нейкая сінусоіда ў гэтых зносінах з Кітаем у афіцыйнай Беларусі, што ёсць моманты, калі больш дынамічныя ёсць, напрыклад, палітычныя кантакты, а ў апошні час былі моманты, калі Лукашенко тыпу меў ехаць да Кітаю, але не паехаў, а апошні час зноў такі больш гэтых кантактаў з Кітаем адбываецца. Магчыма, там нейкія працэсы адбываюцца, тым больш, калі мы кажам пра зносіны больш глобальныя Кітаю са Штатамі, з Трампам ці Кітаю з Еўропай. Толькі што адбываецца ў Кітаі саміт еўразвязу з Кітаем, які меў дліцца 2 дня, а выглядае на тое, што адзін дзень хопіла палітыкам, каб зразумець, што другі дзень не патрэбны, альбо няма сэнсу больш заставацца ў Кітаі. То есть Кітаю можа быць выгадная гэта нават напружаная сітуацыя на мяжы? Я не вельмі спецыяліст па Кітаю, але мне падаецца інтуітыўна, што гэта можна папытаць у спецыялістаў, ці гэта магчыма. Мне падаецца, што гэта магчыма, што тут ёсць кітайскі след у гэтым всем, што адбываецца. Акрамя таго, Лукашенко таксама разумее, ці, магчыма, не сам Лукашенко, але рэжым, які аналізуе тое, што адбываецца ў Польшчы, яны вельмі часта рэагуюць на канфлікты, унутрапольскія палітычныя канфлікты і пробуюць іх падыграць крыху. А паколькі у Польшчы галоўная тэма нумар 1, гэта тое, што адбываецца, што нібыта адбываецца на польска-нямецкай мяжы, значыць, чаму б не падагрэць яшчэ і на беларуска-польскай мяжы з міграцыйнай тэмай, калі тут палітыкі сварацца перадусім пра тое, як рэагаваць на нелегальную, неадакументаваную міграцыю, ці гэта рэальнае явішча, ці не вельмі, больш віртуальнае, і чаму не дасыпаць яшчэ да гэтага. І значыць, я думаю, што ёсць гэтыя 3 фактары, яны вельмі рэальныя, і рэзультаты мы бачым. Давай мы потым вернемся яшчэ да беларускай мяжы, але давай пакуль некалькі разоў усплыла польска-нямецкая мяжа, і давай больш патлумачым, таму што для людзей, якія, можа быць, не глыбока ў тэме, але чуць пра тое, што Польшча заклапочаная пагаршэннем міграцыйнай сітуацыі на польска-нямецкай мяжы, такія вочы робяцца. Што немцы так дрэнна сталі жыць, што зараз хочуць удраць з якой-небудзь Баварыі у Беласток, умоўна кажучы. Слушай, грэчкі ў нямецкіх магазинах няма, і яны прыязджаюць купляць яе ў Шчацін і ў Познаń, і наши памежнікі ўжо не ведаюць, як гэта. Не паспяваюць ператрэсці ўсе клункі. Канешне. А сапраўды, глядзі, гэта таксама результат часткова. Гэта результат польска-беларускай ўсё ж такі міграцыйнай крызы. Таму што немцы пачалі, пасля таго, як аказалася, што гэта палітыка адкрытых дзвярэй Ангелі Меркель не спрацавала так, як Меркель хацела б, да? Немцы пачалі больш рашуча бароцца ўсё ж такі з тымі мігрантамі, якія не маюць легальнага права прабываць на тэрыторыі Нямецчыны. І тыя, і па праве, па еўрапейскаму праву, закону, тыя, хто прыйшоў да Нямецчыны нелегальна праз Польшчу, і калі Польшча гэта была першая краіна еўразвязу, праз якую ён прыехаў да еўразвязу, тады яны вяртаюць тых мігрантаў да Польшчы. Польскія правыя кажуць, што немцы робяць больш, ніж павінны, што таксама, калі яны знаходзяць нейкага мігранта, які не мае ніякіх дакументаў, і якому цяжка знайці адказ на пытанне, адкуль ён узяўся ў
Нямецчыне, ўсё ж такі яны вяртаюць яго да Польшчы. Правыя кажуць, што таксама ёсць выпадкі, калі проста нямецкая паліцыя заязджае на тэрыторыю Польшчы, выкідвае мігранта і вяртаецца да сябе. Значыць, там ёсць купа ўсякіх канспіралагічных тэорыяў, якія ўжо нараслі. На гэтым нашая правая апазіцыя, нацыяналісты і перадусім нацыяналісты адкрылі для сябе папросту такую тэму, якая дае ім вельмі выдатныя результаты па соцапросах, так? І там для палякаў гэта тэма, якой яны баяцца, што будзе так, як там умоўна кажучы, у нейкіх прадмесцях вялікіх і заходнееўрапейскіх гарадоў. Тут ёсць таксама шмат міталогій пра гэта, але на гэтым можна рабіць сабе рэйтынгі, набіваць. І гэта адбываецца. Гэта больш віртуальная крыза, таму што яе нельга параўнываць да гэтага, што адбывалася, напрыклад, там у Грэцыі ці ў Італіі ў 15-16 году. Таксама цяжка параўнываць гэта да сітуацыі на польска-беларускай межы, асабліва 21-22 гадоў. Але ўсё ж такі гэта палітычная тэма, на якую урад не вельмі ведае, як рэагаваць. Таму што тут ёсць і шмат, у суботу былі мітынгі, арганізаваныя канфедэрацыяй, нашай галоўнай крайне правай партыяй, і падчас часці з гэтых мітынгаў можна было пачуць вельмі такія расійскія гасла і вельмі шмат хейта супраць увогуле усіх непалякаў. Значыць, гэта ўжо не толькі тыпу нелегальныя мігранты, але ўвогуле мігранты і ўвогуле тыя, якія не польскія па паходжанні. А гэта ўжо такі сігнал вельмі грозны. Так, для ўсіх, і гэта, я думаю, таксама можа торкнуцца і беларусы, якія жывуць у Польшчы, таму што калі хейт супраць усіх мігрантаў, тады і беларусы падыходзяць пад гэтую катэгорыю. Ёсць нейкая колькасць людзей, якія заўсёды былі супраць, але цяпер ім падаецца, што ўжо можна пра гэта сказаць проста ў публічным прастранстве, у публічнай прасторы. Гэта таксама, мне падаецца, небяспечна. А адчасці гэта таксама, канешне, і рэакцыя на тое, што асабліва на канец папярэдняга ўраду тут адбыўся і скандал з візамі, і іх польскія візы, якія прадавалі ў Афрыцы і ў Азіі. Гэта было, ёсць расследаванне пракуратуры, якія ідзе і гэтак далей. Але ўсё ж такі гэта таксама паўплывала на тое, як палякі разумеюць ці чаго баяцца. Так? А калі яшчэ кожны выпадак нейкага там злочыну, які робіць у Польшчы мігрант, гэта трансліруецца крайне правымі, што апять зловілі нейкага там украінца, парагвайца ці кагосьці яшчэ, хто кагосьці там пабіў, забіў ці згвалтаваў. Гэта, канешне, ўплывае таксама на настрой у Польшчы. На жаль, мне падаецца, што ўрад пакуль не ведае, што з гэтым рабіць. І з хейтам, і з міграцыйнай палітыкай, і з увогуле палітычным кліматам у Польшчы. Мы до гэтага вернемся, просто давай разбяромся канчаткова с этой польска-нямецкай мяжой. То есть атрымліваецца так, что Мерц прыйшоў да ўлады і стаў канцлерам Нямецчыны і стаў выконваць свае абяцанні перадвыбарчыя навесці парадак у міграцыйнай сітуацыі. Адпаведна, патрапілі пад увагу найперш тыя, хто з Беларусі праз Польшчу, яны ж усе ехалі не ў Польшчу, яны ўсе ехалі па сацыяльныя дабрабыты ў Нямецчыну, як мінімум, дабраліся да Нямецчыны, і зараз іх злавілі, і таму па заканадаўстве першая краіна, нават калі ты уцякаеш са складанай там свой вайны, ад вайны там ці яшчэ што, першая краіна мірная, то да Польшчы. По факту так. Хаця Польшча можа да Беларусі потым... Гэта пачалося яшчэ пры Шольцы, у апошнія месяцы Шольца. Яны тады, немцы вернулі кантроль, такі выбарковы
выбарочны так кантроль на сваёй межы з Польшай яшчэ пры Шольцы. І цяпер палякі вярнулі гэты кантроль на межы з Нямецчынай. Хаця, опять-таки, колькасць выпадкаў вяртання гэтых мігрантаў з Нямецчыны да Польшчы, ён адносна невялікі. Але гэта надуваецца да маштабнай праблемы, перадусім па палітычным прычынам. Ну, але так, гэта так. Значыць, гэта рэзультат такі, глядзі, 4 гады пасля таго, як Лукашенко пачаў арганізаваць гэты механізм, гэту схему, да, на літоўскай спачатку, а потым на польскай мяжы, гэта паўплывала на настрой у Польшчы 5 гадоў, 4 гады пасля. І гэта сведчыць, магчыма, гэта сведчыць і пра тое, што мы недацанілі таго, якія былі тут, якую матэматыку зрабіў, якія рахункі былі у Мінску і ў Маскве, калі гэта ўсё пачыналася. Таму што рэзультаты такія, якіх хацелася бачыць Пуціну і Лукашэнку. Так, па-першае, настроі антымігранцкія і ў Польшчы, і ў Нямецчыне, і ў іншых краінах, і ў Літве, дарэчы. Па-другое, усплеск папулярнасці крайне правых партыяў, часць з якіх выступае таксама супраціў развязу і часць якіх антыукраінская таксама. У-трэціх, такое мягкая шкада для шенгенскага механізму, так, калі ты ўводзіш опять такі кантроль на мяжах. Гэта не толькі польска-нямецкая мяжа. У 23-м годзе яшчэ ўрад Маравецкага вярнуў такі кантроль на межы са Славаччынай, на літоўска-польскай мяжы гэта таксама адбываецца. І так паступова аказваецца, што ўсё менш і менш такіх фрагментаў мяжы унутры развязу, якія рэальна без мяжы, у якіх рэальна мяжы няма. То есть мяжы няма, но кантроль ёсць. Але ёсць, так, але кантроль адбываецца, і кантроль ёсць. Атрымліваецца, слухай, мы ведаем, да, што крайне правыя шмат дзе ў якіх краінах яшчэ маюць такія прарасійскія ці антыукраінскія, антыеўрапейскія настроі. Але калі казаць канкрэтна пра Польшчу, вот канфедэрацыя пры ўсёй яе антымігрантскай рыторыцы, мне здаецца, даволі цяжка іх западозрыць у тым, што яны будуць нейкія сімпатыі да Крамля мець. Прама пра Расею добра казаць у Польшчы нельга. І канфедэрацыя таксама гэта ведае. І лідары канфедэрацыі пра Расею добра не кажуць, канешне. Яны кажуць, што Пуцін злачынец, што ён пачаў вайну, што Украіну трэба падтрымліваць, але і пасля гэтага заўсёды мы можам даведацца, што не трэба ўжо памагаць Украіне, таму што карупцыя, таму што не наша вайна, таму што трэба дамаўляцца, таму што Трамп крутой парень і па яго шляху трэба ісці і гэтак далей. Трэба адабраць там у украінскіх бежанцаў усе там дапамогу і магчымасці жыць і працаваць у Польшчы і так далей. Значыць, адкрыта прарасійскімі яны не ёсць. Акрамя таго, гэта таксама працэс ён дліўся, але пасля года ці двух апошніх яны выкінулі з партіі часць лідараў, якія былі больш адкрыта прарасійскія, да? Але аказваецца, што, напрыклад, з іх Гжегош Браўн атрымаў на апошніх прэзідэнцкіх выбарах таксама там 5% галасоў ці 6, так? А ён ужо адкрыта заяўляе пра тое, што ён ужо адкрыта практычна прарасійскі палітык, на жаль. Значыць, ёсць і колькасць палякаў, і росце колькасць палякаў, якія не супраць галасаваць за чалавека, які адкрыта падтрымлівае Расею. Такая сітуацыя. Перш чым мы перайдзем да іншых нашых тэмаў размовы, ці працягнем у тым ліку і гэтую абмяркоўваць, я хацеў бы звярнуцца да ўсіх нашых слухачоў і гледачоў, падтрымаць збор, які аб'явілі ваяры палка Каліноўскага на лячэнне 2 сваіх байцоў. Яны былі параненыя яшчэ пад Бахмутам, лекуюцца ў ЗША. На жаль, тая ініцыятыва, якая збірала грошы і дапамагала аплаціць
выплачваць рахункі на лячэнне, зараз не спраўляецца. Калі ласка, калі ёсць у вас такая магчымасць, спасылачка на гэты збор і апісанне, што насамрэч перажылі гэтыя людзі, гэтыя два ваяры беларускія, ёсць у нас у апісанні нашага стрыма. Калі ёсць такая магчымасць, падтрымайце гэты збор, калі ласка. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё і наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте падабайкі, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Задавайте свае пытанні. Я хотел бы яшчэ такую, вось мы кажам про тую нейкія змены ў міграцыйнай палітыкі, якія ёсць у Польшчы. Днямі стала вядома, што змяняюцца умовы для тых, хто падаецца на міжнародную абарону. Ведаеш, я размаўляў з людзьмі, якія ў сістэме гэтай працуюць, надання міжнароднай абароны, і яны кажуць, што гэта робіцца з-за таго, што вельмі шмат апошнім часам падавацца на міжнародную абарону, на уцікацтва сталі менавіта украінскія уцікачы. І я разумею, можа быць, перасцярогі польскага ўрада, чаму яны гэта робяць, падаўжаюць тэрміны разгляду, больш такі жорсткія падыходы да разгляду аргументаў, чаму трэба даваць. Але атрымліваецца так, што і беларусы трапляюць пад гэтыя абмежаванні і новыя умовы. Ну, про тэрміны разгляду то можам пагаварыць акрэма. Тэрміны разгляду ў Польшчы не маюць рэальныя тэрміны, яны не маюць нічога супольнага з тым, што прапісана ў законе. Таму што, ну, пра бежанства гэта адна тэма, а пра такі больш рэгулярны шлях да легалізацыі побыту, значыць, на карту на часовы побыт, ну, в законе прапісана 60 днёў. А давай запытаем у нашых глядачоў, хто за 60 дзён атрымаў адказ, плюс ці мінус, можам нават нейкую ўзнагароду, таму што я ўпэўнены, што няма такіх выпадкаў. І ў сярэднім у Польшчы цяпер чакаецца ад, наколькі я добра памятаю статыстыку, ад 120 дзён у Малапольшчы, калі не памыляюся, да больш за 600 дзён у Сілезіі. Опять-таки, калі не памыляюся па ваеводствах. Але гэта не мае нічога супольнага з тым, што напісана ў законе. І гэта таксама стасуецца тых, хто хоча статус бежанца ці нейкія іншыя статусы рэзідэнта ЕС і пастаянны побыт і так далей. Гэта, па-першае, адчасці гэта звязана з тым, што у нас папросту ў гэтых выдзелах до справ цудзоземцów у województwach не працуе тыя людзей, колькі патрэбна для таго, каб гэты працэдуры датрымліваць тэрмінаў. Па-другое, і працэдуры прапісаны няясна адчасці, так? Можна так, а можна так. І польская інфраструктура, якая займаецца грамадзянамі іншых краінаў, яна папросту была будаваная тады, калі Польша ўвогуле не была мэтай міграцыі. Гэта пачалося расці ў 13-14 годзе, калі, па-першае, украінцы пачалі прыязджаць да працы, калі ў Польшчы і ўзровень жыцця і безработица ўпала, і ўзровень жыцця падняўся, і украінцы пачалі прыязджаць, потым па палітычных прычынах беларусы, украінцы пасля пачатку расійскага ўтаржэння, і гэтак далей, гэтак далей. І атрымліваецца, што гэта інфраструктура папросту не... І ведаеш, што цікава? Глядзі, калі крайне правыя кажуць, што нам трэба больш кантролю за міграцыяй. Калі ты падаеш заявку на побыт, на часовы побыт, табе там правяраюць таксама і там паліцыя, памежнікі і бяспека, і АБВ. Ну, калі у цябе ёсць тэрмін на 60 дзён, то цябе павінны за гэтыя тэрміны праверыць, так? Калі ты атрымліваеш рашэнне праз 1,5 года, значыць, ты без праверкі ходзіш проста так.
Паўтары гады. Дзе гэты кантроль? Давай пачнем з таго, каб датрымлівацца гэтых тэрмінаў, якія прапісаны па законе. Тады хтосьці прыязджае да Польшчы, падае заяўку, яго праз 60 дзён ёсць рашэнне так або не, ён загроза або ён бяспечны, норм. А калі за там 300 дзён рашэння няма, ну, значыць, кантроля ніякага няма. Акрамя таго, што на мяжы, калі ён уязджаў на тэрыторыю Польшчы, так? Ну, яго праверылі што? Візу праверылі? Ну, візу праверылі, так. Па базах праверылі, у базах няма, і паехаў умоўны агент і падаўся. Ну, калі ты не ў чорным спіску, і калі ты ў фармальнасці ўсе датрымаў, так, то віза гэта, ну... А потым такую грунтоўную праверку, якую ладзяць усе службы на чале з АБВ, ты не праходзіш, таму што, ну, вот, таму што часу няма. І ты можаш што заўгодна в гэты час там как бы планаваць і тварыць. Дакладна так. Значыць, давайте, ведаеш, яны кажуць пра тое, што забараніць тут тое, сёе, Права і справядлівасць апазіцыйная партыя прапанавала недавно, каб увогуле забараніць прыезд усім грамадзянам краінаў бліжняга ўсходу. А давай скажы гэтым людзям у Закапаны, якія жывуць за арабскіх турыстаў, значыць, там прынц і бізнес Дубаю таксама пагражае, ён прыязджае за працай у Макдональдс, так, ці. Ну, гэта столькі абсурда, столькі проста, ведаеш, палітыкі жывуць у свеце, дзе яны разумеюць, што няшмат людзей разбіраецца, так, у гэтай праблематыцы. І ім можна проста сказаць, што прыязджаюць нейкія там людзі, незразумелыя, яны тут каб гвалтаваць, красці і убіваць, і ніхто іх не кантралюе, ніхто іх не правярае і так далей. Гэта не так. Тут ёсць іншыя праблемы з міграцыйнай палітыкай, пра якія ніхто не кажа, калі кажуць пра нейкія рашэнні і пра нейкія прапановы. Слухай, я вярнуся да вось гэтых мітынгаў, якія прайшлі шмат у якіх гарадах антымігранцкіх, ну, то яны ішлі пад лозунгамі там Польшча для палякаў і гэтак далей. І мы зараз вось кажам, гэта небяспека, гэта, ну, слухай, ну, дэмакраты маюць права выказаць сваё меркаванне, выйшлі, выказалі. Не, ну так, я не кажу, што не маюць права, тым больш, што... Не, ну ты кажаш, вот просто я хацеў, каб ты пашырыў гэтую думку, што это небяспечная сітуацыя. Ўсё ж такі, чым это небяспека для Польшчы? Гэта сведчыць пра тое, што ёсць небяспечная сітуацыя. Тое, што людзі маюць права выказвацца, так, і кантраверсійна таксама могуць выказвацца. Ёсць нейкія абмежаванні па законе ў ўсіх краінах дэмакратычных таксама, якія датычныя свабоды слова. Ты не можаш расійскія, ты не можаш ненавісныя словы, ты не можаш ксенафобію публічна распрастраняць, так? Але, ну, паліцыя кажа, хаця, мягка кажучы, рэакцыя на нейкія выказвання падчас гэтых мітынгаў была, я і не было практычна, но але цяпер кажуць, што там будуць працаваць, так, і аналізаваць тое, што там адбывалася, ну, пачакаем. Але тое, што у людзей гэтыя настроі ёсць рэальныя, гэта так. І з гэтым таксама трэба працаваць, таму што людзі, гэта не так, што людзі рэальна баяцца, і людзі рэальна падданыя гэтым наратывам з боку крайне правых і з боку соцсетак, ім падаецца, што ў Польшчы нейкая інвазія, нейкія ўваргненне нелегальных мігрантаў, што тут у нас зараз будзе, не ведаю, другія французскія прадмесця, так? Ну, гэта далеко не тое. Пакуль што. І, канешне, з гэтым трэба працаваць. Канешне, трэба аналізаваць узровень кантроля, магчыма, нейкія змены ў заканадаўстве патрэбныя. Але пра яе дыскутуюць не там, дзе трэба. І значыць, не гэтыя нюансы абмяркоўваюцца, якія трэба абмяркоўваць, якія варта абмяркоўваць. Таму што тут ёсць шмат іншых тэмаў. Дэмаграфічная крыза, а што рабіць з месцамі працы, якіх зараз будзе нашмат больш, ніж людзей да гэтай працы. Што рабіць паставіць таксама салдата на кожным метры мяжы цяжка. Ёсць і еўрапейскія заканадаўства, у якім прапісаныя гэтыя рэгуляцыі па тым, каму вяртаць мігранта, які нелегальна патрапіў да тваёй краіны. Ну, а тут папросту ведаеш, ну, гэтыя мітынгі, яны былі страшныя перадусім праз узровень ненавісці, які не ва ўсіх выпадках, але ў многіх быў адчувальны.
Ну і я так разумею, што такая антыпрапаганда не спрацоўвае, не даводзяцца аргументы. Я бачыў у там інстаграме, у тыктоку запісы палякаў, польскіх тыктокераў, якія звяртаюцца і кажуць, што так працоўных месцаў-то болей. Хто пойдзе там клубніку сабіраць, трускаўкі, хто там пойдзе на завод працаваць, калі не хапае людзей, што маўляў, гэта на карысць польскай дзяржаве, калі больш людзей. Мы нават ведаем інфармацыю, колькі падаткаў там заплацілі тыя ж самыя беларусы ці украінцы, якія зараз легальна працуюць. Але не доходзіць эта інфармацыя. Тым больш, напрыклад, у Польшчы не настолькі развінутая сацыяльная дзяржава, як і ў Нямецчыне ці ў Францыі. Калі ты прыязджаеш з іншай краіны да Польшчы, ты не зможаш жыць на сацыяле, як кажуць краіне правыя. Ну, няма такой магчымасці ў Польшчы, няма такіх шырокіх магчымасцяў атрымаць грошы проста так, за бясплатна, якія ёсць у Швецыі, Нямецчыне, Францыі, так? І, канешне, нам трэба вучыцца на памылках партнёраў заходнееўрапейскіх, таму што я згодзен з крайне правымі, калі яны кажуць пра тое, што ў Францыі было шмат памылак зроблена за апошнія дэкады. Не трэба іх рабіць, але казаць, пераносіць сітуацыю з Францыі да Польшчы адзін да аднаго, казаць, што туды з'язджаюць там украінцы ці беларусы ці нехта яшчэ, каб карыстаць нашага сацыялу і жыць за бясплатна за нашыя падаткі, ну, гэта цяжка ў Польшчы зрабіць дастаткова. Дарэчы, доступ да сацыяльнай дапамогі таксама абмежаваны ў Польшчы для грамадзян іншых краінаў. Ну, але, опять-таки, гэта нюансы, якіх вельмі цяжка растлумачыць. Ну, просто людзі не жывуць гэтым, так? Людзі не ведаюць пра гэтыя дэталі. Урад, калі пачынае тлумачыць, то яму кажуць у каментарах, што ён неверагодны. Ну, не давяраем палітыкам, магчыма, гэта і добра. А па-другое, ну, каб патлумачыць гэта ўсё, растлумачыць гэта ўсё, трэба увайсці ў усе гэтыя нюансы, якія вельмі цяжка патлумачыць за 3 мінуты тыктока і 3 хвіліны тыктока. І гэта таксама заважае дайсці з, як ты сказаў, антыпрапагандай. Тым больш, што калі, ведаеш, калі урад, напрыклад, аналізуе сітуацыю палітычную, ён бачыць, што галоўным канкурентам ёсць цяпер правыя, не левыя, якія ў Польшчы вельмі слабыя. Не лібералы, а якраз больш і менш правыя палітычныя партіі. І калі так яны аналізуюць, то трэба даць нешта электарату, які больш правы. І таксама і урад ідзе ў правы бок. І ў результаце гэты баланс паміж левымі і правымі ў Польшчы, паміж лібераламі, кансерватарамі і нацыяналістамі ў Польшчы, ён паступова ўсё больш і больш ідзе ў бок, ну, магчыма, пакуль яшчэ не крайне правай часці сцэны, але ў бок больш правай, гэта точна. Я вярнуся на мяжу пра радыкалізацыю мігрантаў нелегальных. Сапраўды зараз шмат інфармацыі пра тое, што там нейкімі палкамі з цвікамі атакуюць польскіх стражай гранічна. Там ужо пра камяні мы не кажам, падкопы капаюць. Літоўскі там кіраўнік нейкай памежнай аднаго участка ввогуле выказаў меркаванне, што дзесьці там на тэрыторыі Беларусі ёсць такія пабудаваныя як вучэбныя кавалкі мяжы, каб навучыць хуценька пераскочыць праз усё там гэтых будучых мігрантаў. Праўда, у МЗС у сваім стылі беларускім, я маю на ўвазе, там, как бы сказалі, что это все ерунда, але тым не менш, вось гэта радыкалізацыя, наколькі яна сур'ёзная, як яна ацэньваецца ў Польшчы? Ну, яна, канешне, сур'ёзная, і усе ўжо, але я думаю, што ўсе ўжо звыклі да таго. Значыць, ёсць інвестыцыі на мяжы, паступова гэта інфраструктура на мяжы, яна ўсё больш і больш. Цяпер быў тендер на пабудову, на пабудову ўжо нармальнай дарогі такой уздоўж мяжы з Беларусію і, наколькі не памыляюся, таксама з Расіяй.
Значыць усё больш і больш у камфортных умовах можна кантраляваць памежнікамі гэту мяжу. Ну і якія могуць быць іншыя адказы. Ну, можна ціснуць на Лукашенка, можна будзе новы прэзідэнт, у якога, як кажуць яго супрацоўнікі, добрыя зносіны таксама з рэспубліканцамі. Ну, хай рэспубліканцы, калі яны ўжо пачалі размаўляць з Лукашэнкам, уключаць у парадак дзённы таксама і тэму гэтага штучнага праблему гэтай штучнай праблемы на польска-беларускай і літоўска-беларускай мяжы. Як у 24-м годзе Сі нібыта там націснуў на Лукашенко. Ну, хай цяпер Трамп. А цяпер Трамп, так. Так. Слухай, я пачытаў, што зараз Польшча выйшла з гэтай канвенцыі пра міны супрацьпехотныя. То есть зараз чакаць, што гэта мяжа беларуская, польская яшчэ будзе і замініраваная? Ну, пакуль мы пачалі працэс выхода з гэтай канвенцыі, гэта таксама займае некалькі часу. Я не думаю, што заўтра пасля таго, як гэта будзе сфармалізавана, там паявляцца міны. Але гатоўнасць да таго, каб іх разложыць хутка, калі, напрыклад, не ведаю, супутнікі скажуць, што расейцы гатовяцца да маршу на там Беласток, Вільню ці Рыгу, ну, гэта на всякі выпадак робіцца, я думаю. Каб можна было без усякіх праблемаў разложыць гэты міны тады, калі будзе такая патрэба ўжо вельмі канкрэтна. Пакуль я не думаю, што яна ёсць. Наколькі, на твой погляд, на сёння Лукашенко сапраўды можа вырашыць гэтае пытанне з міграцыйным крызісам? Мы шмат чуем пра тое, што гэта план Крымля, тым больш, што мігранты гэтыя атрымліваюць найперш расійскія візы, прыязджаюць у Расію, потым едуць у Беларусь, а паводле вось гэтага дамовы паміж Беларусію і Расіяй аб взаемным прызнанні віз, яны нічога не могуць афіцыйна зрабіць нібыта. Ну, прыехаў афіцыйна, мае права, і што, маўляў, гэта прадуманая атака ўсё ж такі Крымля на Еўрасаюз, на Польшчу, а Лукашенко тут нічога не можа вырашыць. Ну, які ён не мог, умоўна кажучы, ў 22-м годзе спыніць расійскія танкі ад нападу на Украіну. Ну, так і тут. Усе зайздросцяць Беларусі дыктатуры. У дыктатуры ўсё можна зрабіць. І Лукашенко, ну, гэта ён не мог і не можа паўплываць на атаку на Украіну ў 22-м годзе, так не мог гэтага зрабіць. Але я думаю, што гэта тэма міграцыйнай крызы, яна не настолькі стратэгічная, каб Лукашенко не мог увогуле нічога з гэтым зрабіць. Канешне, будуецца і з самога пачатку, калі мы на храналогію аналізуем, там усё больш і больш было расійскага ўплыву на гэта ўсё. Спачатку яны прыязджалі да Менску, потым таксама і да Масквы, спачатку атрымлівалі беларускія візы, потым таксама расійскія візы. Гэта фармальна-праўная інфраструктура тыпу гэтай дамовы, пра якую ты сказаў, пра прызнанне віз узаемнае расійска-беларускае. Гэта будуецца часткова таму, каб лягчэй было ім арганізаваць гэту схему з мігрантамі на межы еўразвязу. Але ўсё ж такі, мне падаецца, што калі б Лукашэнку хацелася, то ён мог бы, магчыма, не спыніць 100%, але хаця бы, ну, мы глядзім таксама пра тое, што ўзровень агрэсіі то росце, то падае. Ну, мог бы падаць. Колькасць мігрантаў на мяжы таксама могла бы падаць, а можа і расці. Тут Лукашенко мае ўсё ж такі ўплыв, нават калі ён не 100% аўтанамічны ці самастойны. Ну так, у дадзенай сітуацыі, ведаеш, мне заўсёды смешна чуць пра тое, што яны там не могуць, не спраўляюцца. Я ведаю шмат гісторый, калі людзі з памежных вёсак там пайшоў куды-небудзь у грыбы і ў лесе зайшоў у пэўную ўжо там наблізіўся да мяжы, адкуль не вазьміся, з нейкіх лапухоў выскаквае памежнік з аўтаматам і ці куды прэшся. А тут шоблы топчуцца днямі і начамі уздоўж мяжы, і іх не бачуць, і з імі нічога зрабіць не можуць. Гэта ж беларускія памежнікі, там расійскіх памежнікаў пакуль няма.
Ну так, я хотел бы яшчэ одну вот закрануть тэму ўсё ж таки з пачобутам звязаную. Мы с тобой апошні раз бачыліся да вось гэтага вызвалення, умоўна кажучы, якое здарылася месяц таму, калі вызвалілі Ціхановскага і шэраг іншых замежных у тым ліку грамадзянаў, але і беларусаў, якія паводле іх словаў не пісалі прашэнне аб памілаванні, не пісалі згоды на тое, што іх вывозяць з краіны, іх фактычна дэпартавалі з краіны з мяшкамі на галаве. І ў гэтай сітуацыі узгадваецца сітуацыя з пачобутам, якую Лукашенко пастаянна каментуе, што да ён адмаўляецца ехаць, ён не хоча ехаць, а палякам ён не трэба, яны не хочуць яго там как бы дзеля яго вызвалення нічога рабіць. Ну дык вот, калі ты хочаш нейкія там штосьці, Ну, калі вельмі твои словы там про дыктатура, калі это можна ўсё. Ну так, але гэта праўда. Ну гэта жартабліва, часткова жартабліва, але гэта праўда. Ну калі хочацца, калі вельмі хочацца, то можна. І Лукашенко, калі б толькі сёння праснуўся з рашэннем, што ўсё-такі, ну, пачобут не хоча, але мы яго вызваляем і адпраўляем на мяжу. Нават без інфармавання Польшчы ці Літвы, што будзе такі грамадзянін зараз на мяжы, то ён бы мог гэта зрабіць без нічога. І ну калі ён гэтага не робіць, гэта азначае, што яму гэта не трэба, альбо ён чакае чагосьці, чакае лепшага моманту. І мне падаецца, што якраз з пункту гледжання тых жа штатаў прыярытэтных палізняволеных шмат. А значыць, можна аддаць аднаго і двух, напрыклад, Сергея Ціхановскага, як у характары жэста добрай волі да дальшых перамоваў, пра санкцыі, пра ўсё іншае, пра дыпламатычнае прызнанне ці палітычнае прызнанне рэжыму, так? А у зносінах з Польшчай так сапраўды для польскага ўраду, і гэта, ну, калі кажуць, калі Сікорскі, напрыклад, міністр Радасław Сікорскі кажа, ці калі Анджэй Дуда, прэзідэнт, кажа пра беларускіх палізняволеных, яны кажуць пра аднаго палізняволенага, якога называюць, так, якога называюць, гэта Анджэй Пачобут. А калі ёсць адзін прыярытэтны, то яго трэба прадзяржаць да канца. Мне падаецца, што вызваленне Пачабута будзе магчыма на канцы нейкага працэсу, магчыма больш глобальнага, ніж польска-беларускага. Я думаю, што больш глобальнага, а не спачатку. Ты спачатку не аддаеш сваіх тузаў. А Пачобут ацэньваецца як прыярытэтны для Польшчы беларускім рэжымам, як прыярытэтны для Польшчы палізняволены. А глобальны працэс, што ты маеш на ўвазе? Гэта не беларуска-польскі, это беларуска-амерыканскі, ці беларуска-еўрапейскі, ці беларуска, а там Еўропа і ЗША разам? Альбо, ну гэта залежыць. Цяпер актывізаваліся перадусім амерыканцы, а значыць, больш усё-такі на сённяшні дзень гэта працэс беларуска-амерыканскі. Але, магчыма, гэта будзе звязанае ўвогуле з тым, як будуць развівацца зносіны амерыканска-расійскія. Што дальше з вайной супраць Украіны, што дальше з мірным працэсам, што і гэта ўсё впісваецца таксама і напруга і на мяжы, і рэпрэсіі ў Беларусі, і стасункі з Лукашэнкам. Значыць так, ну ёсць як бы два шляхы. Або гэта будзе час амерыканска-беларускага працэсу перамоваў, або больш глобальнага. Твой аналіз, прэзідэнт Наўроцкі, як яго будзе стаўленне да беларусаў у Польшчы і да дэмакратычных сілаў? Цяжка сказаць, таму што ён ніколі не быў чынным палітыкам, і мы можам аналізаваць толькі па тым, што ён кажа, а не па тым, што ён рабіў калісьці ці рэальна, так? А палітыка аналізаваць толькі па тым, што яны кажуць, вельмі, ну, трэба з дыстансам, так? Але з таго, што мне падаецца, ён, ну, па-першае, больш, я не скажу антыукраінскі, але больш здыстансаваны да Украіны, ніж Анджэй Дуда, точна. Але мне падаецца, што
па беларускай тэматыцы яна не кантраверсійная у Польшчы, дарэчы, і мяняць ён нічога, думаю, не будзе. Думаю, што можна чакаць таго, што, ну, я б чакаў таго, што будзе і арганізавацца кожны год у сядзібе прэзідэнта сустрэча з беларускай дыяспарай. Магчыма, можна чакаць таго, што Наўроцкі дастаткова хутка прыйме Ціханаўскую ў Польшчы, значыць, такія сімвалічныя крокі, так? Ну, больш прэзідэнт, гэта не роль прэзідэнта. Можам тут казаць пра больш сімвалічныя крокі. Па Беларусі я б не чакаў новага падыходу з боку Наўроцкага, тым больш, што за знешнюю палітыку прэзідэнта штодзённа будуць адказваць тыя ж людзі, якія ўжо альбо працуюць сёння з Дудай, або калісьці працавалі. Марцін Прыдач, які цяпер дэпутат ад ПІСу у Сойме, які быў калісьці дырэктарам, кіраўніком бюра па міжнароднай палітыцы ў Дуды у гэтыя проукраінскія часы, дарэчы. І другі чалавек, Войцех Коларскі, які і сёння працуе у Дуды, займаецца міжнародкай. І, ну, а калі так, гэта дадаткова азначае, што, магчыма, тут нейкіх вялікіх зменаў не будзе. А адносіны добрыя у Наўроцкага і Трампа ніяк не паўплываюць на вот эту сітуацыю? Ну, Трамп скажа, мы тут мірымся, тут перамаўляемся з Лукашэнкай, давайте і вы там неяк так змягчаеце сваю пазіцыю. Хто б не быў прэзідэнтам, калі Трамп і цэлы захад памірыцца з Лукашэнкам, хаця тут вялікага міру не будзе, але калі яны дамовяцца пра нешта, Польшча падключыцца пад гэта, незалежна ад таго, і гэта будзе рабіць і прэзідэнт, ці Дуда, ці Наўроцкі, і міністр Сікорскі. Я думаю, што тут часць працэсу папросту. Ну і на завяршэнне пытанне ад гледача Максіма, але я нагадаю, што апошні час, вось месяц больше, Міхал працуе над новай кнігай, больш засяроджаны на іншых тэмах, але тым не менш, можа, у курсе. Але штодзённая праца ўсё-такі ёсць таксама, да. Максім пытаецца, ці ёсць доказы, што інфраструктурныя здарэнні у дыверсіі у Варшаве былі дыверсіі, дакладней, вот так вот. І, можа быць, адразу другое, ты займаўся ўсё ж таки тэмай знікнення Мельнікавай. Ці працягваеш займацца, можа быць, ёсць якая-небудзь інфармацыя? Ну, па другой тэме, сапраўды, тут Павел Рэшка з калегамі з палітыкі, яны адкрылі і адкапалі шмат больш, ніж я. І таму я крыху аддаў перавагу калегам. У мяне няма больш, акрамя таго, што я напісаў, у мяне няма шмат больш інфармацыі на гэту тэму, пра якіх бы не напісалі калегі з палітыкі. Па тэме дыверсіяў, ну, былі камунікаты нашага АБВ, агенцтва унутранай бяспекі, пра тое, што нейкія следы расійска-беларускія ёсць у часці гэтых дыверсіяў. Таксама пра гэта казаў Дональд Туск. Наколькі гэта праўда, ну, калі гэта афіцыйны камунікат, то гэта ўжо гаворыць пра тое, што як мінімум ёсць нейкія следы. Ці гэта было так? Я думаю, што ёсць вялікая імавернасць, асабліва таму, што такіх выпадкаў пажэжаў нейкіх дзіўных, ці асабліва пажэжаў, ну, нашмат больш, ніж было там год ці 2 гады таму. Твоя парада на завяршэнне, коротка, на фоне вось гэтых антыміграцкіх настрояў у польскім грамадстве. Што б ты параіў беларусам? Як сябе паводзіць? Што рабіць? Куды скіраваць увагу? Вельмі уважна следзіць за тым, што адбываецца ў Польшчы, вельмі уважна следзіць за настроямі ў Польшчы і вельмі уважна следзіць за прапановамі зменаў да закону, таму што яны могуць у адзін момант кааліцыя можа сказаць, што для успакаення настрояў антымігранцкіх трэба унесці нейкія папраўкі да закону, каб агранічыць там правы ці мігрантаў, ці агранічыць магчымасці падачы там на легалізацыі побыту і гэтак далей.
І я думаю, што тут дарэчы, таксама і вялікая роль апазіцыйных структураў офісу, таго ж офісу Святланы Ціханаўскай. Я ведаю, што яны асабліва калісьці вельмі уважна і вельмі блізка кантактаваліся з польскім урадам, калі нешта адбывалася такое. Була рабочая група, дарэчы, рабочая група пры міністэрстве ўнутраных справаў у Польшчы. Наколькі я ведаю, яна ёсць. Яна ёсць, але яна не так дынамічна працуе, як калісьці, як пры папярэдніках. І, магчыма, патрэбны нейкі сігнал з боку ці Святланы Ціханаўскай, ці офісу, а давайте будзем больш дынамічна сустракацца і кантактавацца, таму што тут могуць быць нейкія змены, якія могуць быць і для беларусаў некарысныя, не толькі супольныя змены, так, але таксама і прававыя змены. Ну так, ну і на досведзе ось літоўскай сітуацыі я бы хацеў да беларусаў у Польшчы таксама звярнуцца. Вы ўжо зразумелі, што мы тут на даволі працяглы час, таму не трэба думаць, не буду я вучыць польскую мову, мне ўсё адно хутка вяртацца. Трэба ўсё ж таки сацыялізавацца, трэба вучыць мову, трэба разбірацца ў палітычных, сацыяльных, эканамічных працэсах, каб быць, вот як кажа Міхал, у курсе таго, што адбываецца, далучацца да жыцця унутрапольскага. Дзякуй вялікі. Міхал Патоцкі быў у нас у эфіры. Я нагадаю, палітычны аналітык, аглядальнік выдання «Дзеннік газета Праўна». Дзякуй вялікі, Міхал. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Жыве вечна.